Іду на занятак у мой інстытут, па роўнай дарожцы наперад. Мяне там чакаюць, убачыць, пачуць, і лёгка знаходжу я дзверы. На лекцыях ціха мае слухачы заўсёды трымаюць увагу. Яны забываюць за часам сачыць, мне дораць любоў і павагу. Да кафедры роднай вядзе калідор, ужо заблукаць не баюся. Заўсёды спаткаецца светлы анёл, аклікне мяне, усміхнуся. Не бегай, выконваю добры наказ, у сумачку папкі складаю і дзякую Богу за цуд кожны раз, за тое, што я выкладаю, за мудрых людзей на дарожцы маёй, за будзень працоўны, прыемны, за тое, што з татам вярнуўся дамоў, у храм наш маленькі, сямейны.